Вітаем вас, у эфіры Беларусь-3 навіны культуры. На календары 21 мая і гэтым разам мы раскажам пра новую праграму «Лунны П'еро» музычнай капэлы «Сонорус». Даведаемся, што звязвае Янку Купалу і Славакію. Агучым цікавыя праекты тэлеканала «Беларусь-3», а напрыканцы пагутарым пра нецэнзурную лексіку як мову эмоцый з Міхеем Насарохавым. Пра гэта і шмат іншага далей у выпуску. Заўтра ў Рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі адбудзецца канцэрт музычнай капэлы «Сонорус». У праграме прагучаць два непараўнальныя творы «Лунны П'еро» Арнольда Шонберга і «Сімфонія Юпітер» Моцарта. Гэта два розныя светы кампазітараў процілеглых жанраў, аддаленых адлегласцю ў некалькі эпох. Для прэм'еры «Луннага П'еро» Шонбергу спатрэбілася каля 100 рэпетыцый. У кампазітара былі асаблівыя патрабаванні да спявачкі, бо вакальная партыя напісана як дэкламацыя. Дырыжыраваць праграмай будзе мастацкі кіраўнік капэлы «Сонорус» Александр Хумала. А зараз ад нашых калег даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі адбываюцца гэтымі днямі ў нашай краіне. Беларускія супрацоўнікі радыё, тэлебачання і сувязі адзначылі сваё прафесійнае свята. Дарэчы, самая рокавая радыёстанцыя Беларусі увогуле на святкаванне запрасіла ўсіх сваіх слухачоў. У адным з папулярнейшых рок-клубаў Мінску «Сталіца» прымала гасцей. Перш даведаемся, чаго мы тут сабраліся, якая асноўная нагода і каго мы зможам пабачыць. Пабачыць і паслухаць прапанавалі тых, каго амаль кожны дзень можна пачуць і на радыёхвалях. Рок і сталіца неразрыўна звязаныя паняцці, упэўнены гукарэжысёр радыёстанцыі і па сумяшчальніцтву саліст гурта «Айвары». Изначально как было? Я изначально принес свои треки на радио «Столица». Мы с одним из своих треков выиграли в проекте «Веды наших». И по прошествии какого-то времени, когда как я искал работу, я спросил, а нет ли у вас случайно место звукорежиссера на радио? И да, с тех пор я работаю в белорусском радио, в частности на радио «Столица». Супрацоўнікі радыё звычайна толькі размаўляюць са сваімі слухачамі. Дзякуючы імпрэзе, яны змаглі сустрэцца. Для рок-гурта гэта справа звыклая, але не кожны вядучы можа пахваліцца такім вопытам. Тыя людзі, якія слухаюць рок, яны слухаюць радыё «Сталіца», і, адпаведна, яны слухаюць беларускія рок-гурты, да якіх у нас, так кажучы, мы адносімся. Вось такі атрымоўваецца трошкі нечаканы магічны ланцужок, але гэта вельмі радуе. Далучыліся да сваіх калег па цэху Ягор Квартальны і яго гурт «Маланка Оркестра» і кавер-бэнд «Рок-Сіці». Акрамя таго, не абышлося без сюрпрызаў і падарункаў. Расцягнулася свята на ўсю ноч. Такім чынам павіншаваць з днём радыё і супрацоўнікаў, і тых, хто слухае радыё, і тых, хто наогул па жыцці з намі на адной сталічнай 105.1 FM хвале. Працягнуцца святкаванні і ў эфіры. Спецыяльныя праграмы, розыгрышы і шмат цікавага абяцаюць арганізатары сваім слухачам. Нядаўнюю прэм'еру спектакль «Эдып» гомельскага гарадскога маладзёжнага тэатра можна ўбачыць там заўтра. Трагедыя старажытна-грэцкага драматурга Сафокла натхніла рэжысёра-пастаноўшчыка Юрыя Дзівакова, які паразважаў у спектаклі на тэму ведаў і няведання. З аднаго боку «Эдып», мудрэц, менавіта да яго за парадай прыходзяць фіванскія грамадзяне. З іншага боку, ён сляпы, які не ведае самага важнага, хто ён і адкуль. У пастаноўцы захаваны практычна ўвесь тэкст Сафокла, а замест хору гучаць песні, аўтарам якіх з'яўляецца Дзмітрый Ермаловіч-Дашчынскі. Таксама над спектаклем працавалі мастак Таня Дзівакова, кампазітар Эрык Арлоў-Шынкус і відэарэжысёр Дзіна Даніловіч. Дні беларускага кіно пройдуць з 21 па 23 мая ў Бішкеку. У першы дзень тут запланавана ўрачыстая цырымонія адкрыцця, а таксама паказ фільма «Анастасія Слуцкая». Праграма наступнага дня ўключае дэманстрацыю фільмаў «Сляды на вадзе», «Зоркі сёмага неба» і «Ваўкі». У заключны дзень 23 мая пройдуць паказы фільмаў «Кіндэр-вілейскі прывід», «Масакра» і «Ронда капрычыёза». Сёння ў праекце «Майстэрня. Гісторыя аднаго мастака» мы пазнаёмім вас з творчасцю скульптара і фатографа Яўгена Колчава. Яго работы ўпрыгожваюць вуліцы і будынкі Мінска, захоўваюцца ў калекцыі музея сучаснага выяўленчага мастацтва. Разам з тым ён браў удзел у аднаўленні помнікаў гатычнай архітэктуры Германіі і Польшчы. Скульптар і фотограф Яўген Колчаў сёння ў 2010 герой праекта «Майстэрня» на Беларусь-3. Это счастье, когда занимаешься любимым делом. Это правда.
скульпторы по натуре своей должны быть более честные люди, потому что профессия обязывает. Нужно пролепить каждый миллиметр. Там не за что спрятаться. Артысты цырка сёлета дапамогуць усталяваць новы рэкорд у гісторыі славянскага базару ў Віцебску. Традыцыя з'явілася ў 2016 годзе. Тады першым своеасаблівым запісам у рэкордны летапіс стаў праект чытальнікаў шматгадзінны марафон вершаў, прысвечаных Віцебску. У мінулым годзе здзіўлялі майстры па дрэве, якія вырабілі за некалькі дзён гіганцкую лыжку з надпісам «Віцебск 2017». Таксама была арганізавана глобальная фотосушка, на якой 10 фотографаў падарылі жыхарам і гасцям горада 1000 здымкаў з адкрыцця форуму. Выстава пад адкрытым небам мастак і мадэль беларускага сюррэаліста Георгія Скрыпнічэнка адкрылася ў Мінску на плошчы Якуба Коласа. Беларускага мастака Георгія Скрыпнічэнку часта называюць беларускім Сальвадорам Далі. Ён стаяў ля вытокаў айчыннага сюррэалізму. Яго працы адрознівае адмысловая манера выканання на мяжы фантазіі і рэчаіснасці, прычым мастак увесь час абапіраўся на беларускую міфалогію і гістарычны кантэкст. Маштабная выстава будзе прадстаўлена ўвазе мінчан і гасцей сталіцы на працягу ўсяго лета, а з 20 верасня пераедзе ў Віцебск. Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. У італьянскім горадзе Кастэльноува-дель-Гарда з'явіліся незвычайныя работнікі. Гэта два андроіда. Адзін сустракае гасцей у гатэлі, а другі дапамагае прадаваць аўтамабілі. Звычайна кансьержы ў гатэлях не танцуюць. Але гэты робот спраўляецца са сваімі абавязкамі не зусім звыкла. Гэта першы ў Італіі рабатызаваны супрацоўнік гатэльнага фае. Ён не толькі адказвае на пытанні пастаяльцаў, але і забаўляе іх. Робі Пеппер адказвае на пытанні на 3 мовах – італьянскай, англійскай і нямецкай. Пакуль гэта толькі тыя пытанні, якія ўжо ёсць у яго базе дадзеных. Але ён пастаянна вучыцца і хутка зможа адказваць на ўсе пытанні, якія яму задавалі ў мінулым. А вось робот Каюкі працуе прадаўцом аўтамабіляў у гандлёвым цэнтры. Ён гатовы адказваць на любыя пытанні пакупнікоў. Таксама Каюкі збірае дадзеныя кліентаў, каб з імі маглі звязацца менеджары. Многія наведвальнікі з задавальненнем размаўляюць з андроідам. Першыя выпрабаванні апынуліся паспяховымі. Зараз кампанія-аператар збіраецца ўкараняць роботаў і ў іншай сферы грамадскага жыцця. Мэта не замяніць людзей, а трохі іх разгрузіць. 13-й міжнародны фестываль Юрыя Башмета пройдзе ў Мінску з 6 па 20 кастрычніка. На ўрачыстым адкрыцці па традыцыі плануецца выступленне Юрыя Башмета з адным з калектываў, якімі ён кіруе. Арганізатары рыхтуюць сусветную прэм'еру канцэрта для альта і фартэпіяна з аркестрам, у выкананні якой таксама прыме ўдзел вядомы беларускі піяніст Растислав Крымер. Заўтра ў 20:20 у эфіры «Беларусь-3» можна ўбачыць дакументальны фільм Міхась Пазнякоў «Слова паэта». Стужка рэжысёра Ігара Чышчэні пазнаёміць тэлегледачоў з творчасцю вядомага беларускага дзіцячага паэта, з яго малой радзімай, крыніцай натхнення і грамадскай дзейнасцю ў якасці старшыні Мінскага гарадскога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі. Дакументальны фільм «Міхась Пазнякоў. Слова паэта» глядзіце заўтра ў 20:20 на тэлеканале «Беларусь-3». Прыслухайся, у роўным спеве жытным пранізлівая, дзіўная туга. Кранае сэрца голас старажытны, вякоў мінулых тайная смуга. Заўтра ў дзяржаўным літаратурным музеі Янкі Купалы адбудзецца прэзентацыя кнігі літаратуразнаўцы дацэнта Міколы Труса «Купалаўскія адрасы ў Славакіі». Праца з замежнымі архівамі дазволіла аўтару дэталёва прадставіць падарожжа Купалы па Славакіі ў кастрычніку 1935 года ў складзе дэлегацыі савецкіх журналістаў і пісьменнікаў. У прэзентацыі кнігі возьмуць удзел прадстаўнікі дыпламатычных місій, навукоўцы, пісьменнікі, арганізатары і ўдзельнікі міжнароднага культурнага і выставачнага праекта «Славацкімі шляхамі Янкі Купалы». 15 святаў нацыянальных культур адбудзецца ў Мінску на тэрыторыі верхняга горада ў летнім музычна-турыстычным сезоне. Адкрые цыкл мерапрыемстваў рэспубліканскі фестываль «Кірмаш. Вясновы букет», які 26 мая збярэ звыш за 300 майстроў народнай творчасці Беларусі. На сцэне выступяць творчыя калектывы з усіх рэгіёнаў рэспублікі. Шырока будзе прадстаўлена беларуская нацыянальная кухня. Таксама ў гэтым сезоне свае традыцыі і культуру прадставяць Расія,
Польшча, Літва, Малдова і Італія. Упершыню адбудуцца святы Великабрытаніі і Эстоніі. Таксама ў ліку мерапрыемстваў гістарычныя рэканструкцыі, танцавальныя майстар-класы і канцэрты. Падрабязную афішу можна знайсці на сайце Мінгарвыканкама. У Нацыянальным мастацкім музеі гэтымі днямі працуе выстава «Кітайскі жывапіс ідэй» з фондаў Нацыянальнага мастацкага музея Кітая. У ёй прадстаўлены 22 творы жывапісу, графікі і скульптуры, якія дэманструюць беларускай публіцы вынікі складанага дыялогу паміж традыцыйным і сучасным мастацтвам Кітаю ў 20 стагоддзі. Прадстаўлены на выставе алейны жывапіс адлюстроўвае сувязь усходу і захаду. Скульптуры надаюць экспазіцыі аб'ём і жывасць, увасабляючы актуальны погляд аўтараў на гісторыю і эстэтычную спадчыну. У іх творах адлюстравана самая сутнасць складанай і шматграннай кітайскай філасофіі, цэнтрам якой з'яўляецца трыяда вялікіх вучэнняў усходу – будызму, дасізму і канфуцыянства. Заўтра ў музеі майстэрні Заіра Азгура ў межах цыкла канцэртаў «Жывы куток» выступіць дуэт Насарогаў і Валянціныч. Міхея Насарогава прыхільнікі памятаюць па дуэце «Рокер-Джокер» і вось новы калектыў. Пра перажыванні, ад якіх нараджаецца творчасць і нецэнзурную лексіку, як мову эмоцый, мы пагутарылі з удзельнікам дуэта Міхеем Насароговым. Здравствуйте, Михей. Я помню вас по дуэту «Рокер-Джокер». Здравствуйте. И вот вдруг оперативно-креативная бригада музыкального конструктора «Хоп». И это уже прошло. Тогда, когда мы с Максом разошлись, и распался дуэт «Рокер-Джокер», я начал раскручивать свой собственный псевдоним Носорогов. Собрался состав, и нужно было его как-то называть. Вначале мы назывались «Носорогов и компания», а потом я подумал, что ребята, вы такие классные, вот так хорошо получается, что название нашей группы должно быть красивое, как слово «Бог». Пойдешь на? Пойду, конечно. Мы поняли, что будут определенные проблемы. Мы придумали «Хоп». Но все эти нагромождения оказались несостоятельными. Поэтому я остался с баянистом, с Андроном Валентиновичем, потому что ему единственному оказалось то, что мы делаем, так же важно, как мне, а может и важнее. И мы сейчас называемся Носорогов и Валентинович. Есть еще такой объективный термин. Надо тебе музыкант какой-то, плати. Но вот кроме Валентиновича мне нет желания никому платить. Так вы с Валентиновичем потому что не требует оплаты? Дело не в требовании оплаты. Это единственный человек из всех, с которым я сотрудничал, который стал не сотрудником, а соавтором. Это после Макса. То есть у нас получается именно настоящий дуэт. А в вашем отношении к нецензурной лексике вы считаете ее естественной для каждого? Это не часть вашего языка, если вы этого не хотите, не приемлете. Для меня это основной, базовый, мощный образный язык. Мне кажется, только его Бог и слышит. Это язык эмоций? Не только. Язык содержания. Это как иероглиф. Он певуч, но, понимаете, человек так мозг прогревает. Он не сквернословит в этот момент. Он просто опирается на понятную ему вещь. Он буксует, у него раз мысль пробуксовала, и он бум-бум что-то высказал. А если брать агрессивное, просто посыл, так я вас и без мата литературно так могу оскорбить. А что мы увидим в музее Азгура? Программа будет называться «Рыболов». Любовь и рыбалка, он же съем. В общем, такое заигрывание с словом «любовь», которое непонятно, что значит. Потому что я считаю так, я люблю тебя, и я тебя люблю. В этот момент двое обманули друг друга. Короче, будет смех, как обычно, будет яд, будет тоска, будет боль, будет нежность, мужской взгляд на женские вещи, на женскую логику, на женскую верность и на мужскую крепкость духа. Мы никогда так не делали, это будет уникально. Мы не будем бомбить никаких боевиков, матерных песен не будет. Именно этот музей все-таки обязывает. В данном случае просто мы очень хотим сделать необычно, нежно. Я не знаю, что останется из нашего интервью, но могу сказать точно, что оно было очень необычным и познавательным. Спасибо. На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь-3», але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы!